В нашей семье готовали драники, творожные. Творог добавляли, чтобы они были светленькие. Научили меня моя бабушка, прабабушка, они все так робили. Треба на початку почистить картошечку, почистить. Потом надо ее натереть на тарочку. А потом уже добавляем, что надо. Так, картошечку почистили. Теперь надо вытереть, чтобы не была водичка, как она была сухенькая. Потом уже ее терьте на тарочку. Почистим лук. Ну, лук не обязательно после как нашаруешь картошечку, перед этим, хоть когда. Вот так. Вот тарочка, остренькая, добрая трется. Можно только нагреть ее. Вот, как добрый нагреть, трется легко. Теперь будем сыпать пару ложечек муки, потом творожку, немножко посолить надо. Еще перемешиваем это все вместе. Творожок, чтобы были беленькие, хотя картошечка потом не темнее от творожку. Ну и вкус додает, вкусное с творожком. Будем сыпать пару ложечков муки. Вот такого. Так. Теперь перемешиваем, потом творожок. Вот такой. Посолить немножечко надо. Только немножко. Вот такой чуть. Посолим. Теперь добавим творожку. И будет наша кисточка готова. Вот она, не такие совсем не жиденькие. Может быть, вкусные блинчики. Такие, как мои. Вот такой. Будем кидать. Все эти кусочки. Так, будем печь теперь дранички, поскольку мы будем ложечку. Вот. Как они пригорели. Дранички будут наши. Можно вкусные быть. Як я одна, так я вот таких 2 картофелины для меня хватает. 2. Я одну картошку шарую на мелкую тарку, другую картошку шарую на бурачную тарку. Тогда разом это еще макаю, смешиваю. Тогда беру тоже луковичку, тоже так шарую. Одну половину на тую, половину на тую. Без муки, без ничего. И лыжку крахмала. Ну, там сольки уже, там сколько, сольки еще. Ну, вкусные драники. Так. Этот. Ой, какие блины красивые, какие хорошие. Пожалуйста, частуйтесь, такие аж пахнут. Это блюдо сподобається всім, і нам, і всім, і особенно дайте дранички в сметаны, не, конечно, на все ложить, а ложить, например, на тарелочку, а потом кто сколько может, хочет сметанки. В общем, дранички вкусные, готуйте, и уживайте, и всего вам добренького, приятного аппетита. У нашего агрогородку Ваверка самая распространенная страва сярод насельніцтва – гэта бульбяныя дранікі. Мясцовыя гаспадыні смажаць дранікі з цыбуляй, укропам, рыбай нават і тварагом. Але самыя папулярныя дранікі сярод насельніцтва – гэта дранікі пад назвай вясельныя.
Вы ведаеце, нам вельмі пашанцавала, калі аднойчы сабіраючы матэрыял аб традыцыйнай беларускай кухні, мы завіталі ў хату да жыхаркі аграгарадка Ваверка і шукайце Тэрэзы Юзэфаўны 1939 года нараджэння. Як дастала яна з духоўкі процівень з гэтымі вясельнымі дранікамі, утрымацца, канешне, было немагчыма. Так і водар пайшоў па хаце. У гутарцы яна расказала нам, чаму дранікі называюцца вясельнымі. Таму што продкі даўным-даўно на кожнае вяселле ці аддавалі дачку замуж, ці жанілі сына. Увесь час гасцей частавалі вясельнымі дранікамі, дранікі жаранымі з мясам. І вось сёння мы таксама хочам падзяліцца рэцэптам гэтых дранікаў і расказаць, як яны гатуюцца. Каб прыгатаваць вясельныя дранікі, нам патрэбна нацёрці бульбу на тарцы. До цёртай бульбы мы добавляем цыбулю. Тоже таксама трэба на тарцы. До натертой бульбы добавляем яйко. Добавляем по смаку соли и 3 ложки муки. Тесто все перемешиваем. А теперь мы будем рыхтовать мясо до весельных драников. Перекручиваем мясо на фарш. А яшчэ ў фарш трэба дабавіць крыху солі і таксама перчыку, цыбулькі, смачны будзе фарш. Ну і будзем гэты фарш цяпер ляпіць у блінчыкі маленькія. Перед тем, як печь драники, потрібно 3 ножик поставить у печь. Теперь мы награем пательню, ставим в печь на несколько хвилин. Накладываем слой. Теперь, Анна Леонидовна, ложите мясный фарш. А поверх фаршу мы еще раз поливаем.
Скворчать. Скворчат, будут смачные драники. Пухмяные. Запекаются, як пригоже. Зараз же будем переворачивать. Дайте мне другой бок. Вось якія прыгожыя у нас получились вясельныя дранікі. Каб дранікі былі мяккія, цёплыя, смачныя, яшчэ іх неабходна паставіць у духоўку на 10 хвілін. Да гатовых дранікаў нам яшчэ патрэбна пакрышыць зеляніну і пасыпаць перад падачай на стол. Вясельныя дранікі гатовы. А цяпер мы пасыпаем зелянінаю, каб быў лепшы пах і смак. Вясельныя дранікі па гэтаму рэцэпту увайшлі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Прыемнага апетыту! Смачна есці! Зараз мы будем гатаваць стравы з таркаванай бульбы, дранікі-запарнікі, якія гатуюць у нашай вёсцы Беліца. Рэцэпт гэтай стравы мне перадала моя мама Ясюлевіч Марія Яўгеньевна. І цяпер я з'яўляюся носьбітам гэтага рэцэпту. Каб прыгатаваць гэтыя дранікі, нам спатрэбіцца 5 бульбін, 1 невялікая цыбуліна, 2 яйка, крыху солі, 7 лыжак мукі, алей, а самае галоўнае, нам спатрэбіцца сыроватка, ускіпечаная. Ну, а зараз мы будем гатаваць нашыя дранікі. Для гэтага нам спачатку трэба пачысціць бульбу, затым цыбулю, а затым мы будем гэту бульбу церці на дробнай тарцы. Ну, вось так на дробнай тарцы націраем бульбіну. Гэта не вельмі лёгкая праца. Возьмем другую. Цяпер нам патрэбна сюды дабавіць гарачую сыроватку, затым сцерці цыбуліну, яе многа не патрэбна, крышачку. Гэта дае пах нашым дранікам. Вось, убіваем 2 яйкі, убіваем. І добавляем сюды 2 лыжкі мукі. Затым крышку солі. Ось мы яе так насыплем. Вымяшаем. Вось патрэбна добра вымяшаць. Мяшаем. Вось ужо ўсё гатова. Можна смажыць нашы дранікі-запарнікі. Спачатку нам патрэбна на сковороду алею крышачку так налить. Так. І он у нас нагреется. І мы будем жарить наши дранічки-запарнічки. Их тут вельмі шмат будзе.
Нам патрэбна іх крышку будзе пасля паварочаць на другі бок. А зараз нам патрэбна выліць гэта на патэльню. А еще пожалуйста, больше. Засмажилися. Сторона. Наши дранічкі ўжо згатаваліся. Зараз іх мы пакладзем на талерку. Ось. Такія прыгожыя. Дранікі-запарнікі ўжо згатаваліся. Рэцэпт гэтых дранікаў занесены ў нематэрыяльна-культурную спадчыну Беларусі. Іх вельмі смачна есці з мясам, са смятанай. Прыемнага апетыту! Сёння мы з вами прыгатуем дранікі па-крупаўску. Гэты рэцэпт будзе незвычайны, з адметнасцю нашай мясцовасці. І перадала яго нам Войсят Алена Генрыхаўна. Нам патрабуецца бульба, цыбуля, мука, перац і соль. Спачатку трэба пачысціць нашу бульбачку. Цибульку. Усё чистенькое. Зараз трэба нацерці на дробнай цёрцы. Бяром цыбуліну. Гэта з'яўляецца хітрасцю гэтага рэцэпту. Беражэм рукі. Крыху пацёрлі. Бярэм бульбачку і націраем. Трэцца цяжка, але пасля будзе вельмі смачна. Зноў трэба пацерці нашу цыбуліну, каб нашыя дранікі былі залатыя, як сонейкі. І так да самага канца. Вось усё дацёрлі. Засталося дабавіць крыху мукі. Добавляем толькі крышачку, каб сок бульбяны наш стаў гусцейшы. Замешваем. Таксама не забываем пра соль. Не спяшаемся, мяшаем, каб усё у нас было прыгожа на талерцы. Вось наша цеста дранікаў па-крупаўску гатова. Смажыць будзем на патэльні. Спачатку трэба дабавіць алею.
Зараз наливаем наши драники. А зараз треба перевернуть наші драники. Які вони пригожі отримлюються. Зараз будемо доставати наші драники. Ось які пригожі, рум'яні драники по-крупаўску у нас атрымаліся. А асаблівасцю нашага рэцэпту з'яўляецца тое, што трэба ці гатовую страву, ці у нашу смятанку дабавіць перцу, ды не шкадуючы. Мы паложым у смятанку. Вось такая прыгажосць у нас атрымалася. Дранікі па-крупаўску з'яўляюцца элементам нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Глядзіце, якая прыгажосць атрымалася.